Здаецца, пайшла трансляцыя на Ютубе. Здаецца, што пайшла. Всем вітанкі. Сёння у нас таксама вечар хоррор гульняў. Я трохі затрымаўся, паглядзеў на стрымераў беларускіх, якія зараз стрымяць цікавы контент. Захадзіў да Мехася, паглядзеў, як ён змагаецца з Сілксонгом калісьці. Таксама праходзіў гэтыя ностальгічныя месцы, але ж вы ж ведаеце, што мы зараз гуляем у першую частку. Так, а сёння у нас тады будзе наступная пачка хоррор-гульняў. Я не ведаю, тут мне здаецца з такім разлікам, што і калі стрыміць хоррор-гульні амаль не кожны дзён, тады не хопіць нават якісьці годнага контенту, поэтому я ўжо пайшоў на itch.io паглядзець, што выкладаюць інді-распрацоўшчыкі, даволі так не зусім і якасныя гульні, але ж яны там выходзяць больш часцей, нежели ў стымах ці Epic Games. Нужно будзе падумаць і можа рабіць гэта трошки не так часта, як гэта будзе, каб набіраць гэтую крытычную масу на тое, каб паказаць больш штосьці карыснае. Вось. І сёння ў нас першае гэта Revenues. Не ўпэўнены, ці дакладна гэта так завецца, але ж зараз паглядзім. І будзе, мне здаецца, шмат маленькіх з itch.io хоррор-гульняў, але ж будзем тады насалоджвацца, можа быць, штосьці нам патрапіць якаснае, цікавае і захапляльнае. Інтарэсна штосьці, што гэта за Revenues і як яно перакладаецца, можна было паглядзець хуценька на транслейшане, каб таксама для сябе штосьці новае разумець. Як гэта слова? Revenues. Перакладаецца ненажэрны. Ненажэрны. Цікава. Цікавае слова. Добра, тады будзем глядзець. Так, што ў нас па гукам трэба. Відаць, што тут нема гэтага Windows мода фулскрыннага, а есть фулскрын. Добра. Тады будзем пачынаць. Так, давайте, можа, я яшчэ раз пагляджу на YouTube звычайна, што там всё ідзе. Ну всё, тады вроде мы гатовыя. Тады ідзем да гульні. І мне яшчэ ў гэтай гульні прапанавалі выкарыстоўваць кантролеры, я не ведаю чаму. Але ж я падключыўся, нават чуеце гук, які выдае кантролер пры падключэнні. Ну і зараз будзем тады глядзець, як мне гэта ў другія вухі тады патрэбна. Так, што там па опшанам? Luminosity, Resolutions, Credence Mode. Вядома. Так, а я не хацеў мяняць. Верніце мне Resolutions. Як тут не патрапіць? О, можа гэта мыш? Так, ой, добра. Ну, тады працягваем глядзець. Так, першае. 5, 4, 3, 2, 1. Let's play hide and seek. Так, какой-то лес, маленький тягник. Чомусь він червоний. Якось сінема спачатку адбываецца, а калі мы будзем... Што там по FPS-ам?
Мне здаецца, не буду глядзець статы. Спадзяюся, што ўсё добра. 60 праз 60. Так, нас хтосьці штурхуе да гэтага падвалля, так? Так. Не ламайся. Не трэба. Так, і мы ў якійсь падвале, так? Ачнуліся. Трохі вышэй. Такі, што мы можам тут праз кантролер гэта ісці. Можа, нам не патрэбна тады так хутка рухацца, як тут у кантролеры нават глядзець гэтыя ўсе моманты. Калі б пад кантролеры ўсё рабілі. Welcome home. Што гэта за месца, я не патрэбна было прыходзіць да сюды. Так. У нас тут вотачка клікаецца. Ліхтарик і кендали. Mysterious disappearance. Хтосьці знік, так? Хтосьці знік. Будем чытаць, што у нас тут. Ну, вядома, што мы дзеці, і таму дзеці яны губляюцца. Невеличкое комьюнити Лисфорда было потрясено серией загадочных и беспокойных возникновения детей, так? Что робить гэты кейс более самым грышовым, так грышовіне, што гэта як перакласці? З вялікім колькасцю рэпортаў ад рэзідэнтаў, хто мае, хто бачыў, да, гэты странныя фігуры, які бадзяецца нас па вуліцах горада ноччу. Гэта так фігура выглядае так, што яна вырыскивае дзяцей, якія гуляюць у парках или вяртаюцца домой са школы, так? І ла-ла-ла-ла. Я думаю, што гэта псіхапат, так? Небяспечны псіхапат, ён danger. Опасны, небяспечны. Вось, і local authorities are doing everything they can to. Добра. Ну, здаецца, што мы трапілі да такого псіхічнага чалавека, ці можа быць гэта якийсь таямнічны грэх, якаясь істота. Ой, тут на кантроле ніколі не гуляў. Так, што гэта? Гэта ручка. Ручка ад дзвярэй. Зараз будзем адчыняць. Сігарэты хтосьці паліць, ну можа гэта звычайны чалавек псіхапат. Не хацелася б трапляць на такім дадому. Так, хтосьці паклаў ліхтарик. Так, а што тут? Мы ўзялі ключ залаты. Ну гэта яшчэ псіхапат, ён яшчэ нам такія квесты яшчэ робіць. І мы павінны здзейсніць. Так, што таке РТ зноў? Гэта якая кнопачка? А як тут? Уперад. Добра. Ну яшчэ кажа, што вось гэта гульня, гэта яшчэ не самая дрэнная гульня у Стиме, гэта стімаўская, нет itch.io. І мне здаецца, вельмі шмат добрых водгукаў у гэтай інді-гейме было шмат. Так, тут якісь паштоўкі, шмат рэчаў, кніжкі, маркі, лястолкі, бодипарт, гэта часткі цела. Ну, такі атмасферны дом. Чамусьці не падабались тут гэтыя сцены абоі тут у нас. Што тут яшчэ ёсць? Там бачу ляльку. Эддибір. Больш нічога не бачу. Вельмі дрэнна гляджу. Так, гэта
Ну, здаецца, шмат лялек для псіхапата. Ты заўсёды трымаеш, каб дзеці, якія прыходзілі, якіх ты катуеш, яны маглі штосьці пагуляць і не так крычаць, так? Рухаемся. Луис Рум. І Луис Nursery. Nursery гэта што? Гэта там, дзе медсёстры, да, не? Если хто ведае. Добра. Так, ужо амаль што 46 прапаўшых дзяцей уже як-то было анансіравана, так? Гэтых усіх. Нельга растлумачыць гэтыя ўсе з'явы, якія дзеці яны прападаюць. І таргет, то есть цель гэтага, хто скрадае дзяцей, гэта ад 1 до 10 гадоў. Ён толькі дзяцей бярэ. А чаму тут закрэслена? Не ведаю, чаму тут закрэслена. Там і так і закрэслена. А што там можна типа пабачыць па лістоўкі, што там? Што на R. Незразумела. Можа, это як называюць гэтага, хто скрадае, і ему даюць якусь-небудзь імя? We can mention several victims: Suzy Brown, Not Carson, Georgie Cantor, Лісантер, Эбі Блюм і многа яшчэ хто. Страх пачынаецца з чагосьці там, штосьці сверх, як-то сверхъестественнае гэта. Цікава, пачакайце. Супернатурал. Адчапіся. Мне просто цікаво. Supernatural. Звышнатуральнае? Так. Звышнатуральнае. Так, на беларуску будзе добра. Вяртаемся. Вяртаем гук. Вярніце мне картинку. Ой, що до гэтага боку яшчэ што ёсць? Rotate на R. Rotate. Something. Казала маці Evelyn who has been missing, якая пропала, так? І ніколі не пакідаць сваіх дзяцей адных. Гэта ўсё, што змог бацька распавесці. Добра, так разумела. Сказаць рэпарцёрам, мне здаецца. А што гэта? Дзвер закрычынена. Крыж. Грукаць не будзем. Добра. Чыняй, паўзі, што? Спукі. Ну, а это што? Гэта нам не патрэбна, добра. Пачыталі, тут нават распрацоўшчыкі так свет так зарабілі, щоб ты ніяк гэтага не прапусціў. Падказалі нам, што трэба пачытаць, каб у гэты мір, сусвет, лор апрынуцца, чынуцца. І што гэта? Так, там хтосьці штосьці працякае, можа гэта ванныя пакоі. Ну вось гэтае месца з крыжом. Куды нам можна пайсці? Я бы пайшоў туды, дзе у нас must find the code. Мы маленькія і такі разумныя, так? Добра, тебе патрэбна знайсці код, каб яго увесці. А што, нельга як-то прыблізіць і паглядзець, як тут уводзіць код? Тебе павінна спачатку яго знайсці. Добра. Адчыняй. О, яшчэ запісуля. Нотатка запісуля. Charles White, a family man who was found
hanged dead in his home a year after family tragedy. Ну, звичайно, тут переклад, що Чарлі Уайт був знойден повішеним у його домі год тому, як відбулася сімейна трагедія, так? І... І... Так, а што гэта? Было сказано, што яго смерць была шакуючай, так, для сям'і. І триб'ютс заплатілі яму. Яго жонка адказала, што пацера Чарлі у возрасце 43 годы яе разбіла сэрца пасля таго, як ён прапаў амаль што з год, так? Там што яго знайшлі павешаным. Чаму his home тады? Незразумела, можа дрэнна перакладаю. Што ён там всё напісаў? Там штось пісаў і пісаў, а нам всё падкрэслена. Штосьці верыць, што смерць хтосьці паверыў яго смерць у той пойнт, што існавала, што не было ніякой інфармацыі, каб дапамагчы знайсці яго цела, так? І у выглядзе тэстамоній, сам слово, которое я памятаю, уже не памятаю, тестимоний, быў які-то не вельмі слушным з таго момента, як адбыўся гэты трагічны івент. Добра. Шмат усяка. Newspaper was doing here. Адкуль мы ведаем, што яно тут пазначае. Так, а ёсць у мяне якісь ліхтарыкі, што мне тут трэба іх зрабіць? Я чую мух. Не лётаюць нам што, сюды ў гэтую дверь пагрукацца? Адчыняйце. Тут нават якісь-то чэйны чамусьці яны паверху прысабачаныя. Куды мне? Код мы не ведаем, але ж куды нам трэба прайсці? Или код мы уже ведаем? Must find code. А я был какие-то там место... А, только backclose, нельзя ворочать, добра. Отчинять будете, не? Мне так само нужно знайти якийсь-нибудь ключ. Hey, is anyone here? Please, I beg you. I need help. Так, я тут есть. Як тебе допомогти? It's me, your little sister. I've been trapped here for 2 years. There's something in the basement. A creature that traps and eats children. You have to help. I don't know what's up to, but you need to find a way to open my door. Please, hurry up. I don't want to die. Мы так само не хочам памерці, божа, гэты злодзей, ён просто запісаў, зрабіў склейку з голасам нашай сястры, каб нас таксама тут затрапіць. Добра. Так, што тут шмат лялек, яны на нас глядзяць. Тут яшчэ Тедді Бір. Усякие подвешенные частки лялек. Ну, не вельмі что-то не складанае, не жахлівае, не страшнае, не жудаснае. A place for Lewis. Это мы, так? Мы уже дорослые. А что мне робить? Штосьці націскаць ці не? That's my name. Ну, вядома, што гэта твоё імя. А вы что, глядите на меня? О, это прикольно. И глядишь на меня, like Эвелин. Давайте покладем Эвелин.
Што ты будзеш рабіць? Будзеш на мяне глядзець заўсёды? Эвелін, можам сюды пакласці, а можам куды пакласці. Можам пакласці Сьюзі. Или нам усіх туды пакласці. Сьюзі, а тебе куды пакласці туды? Так, там ёсць якаясь інструкцыя на гэта. Best viewers, но гэта хлусня. Best viewers мы ведаем дзе. І не трэба аб гэтым казаць. А цікава, ці фейт я зрабіў для чата ці не? Так, я зрабіў, всё, это знікла. Гэта вельмі добра, калі такія вось паведамленні прыходзяць, яны знікаюць. Што куды? Эвелін. А можна я пакладу кагосьці кудысьці? Ой, тут бачу, што вы глядзіце на мяне. Можа трэба расставіць у патрэбным парадку. Але ж я ўжо трымаю Эвелін, як ёю можна пакласці. Добра, здаецца, тым чынам тады. I'm so sorry, I never wanted you to disappear. Мне вельмі жаль. Я ніколі не хацеў, каб ты знікла. Я не думал, што народжанне магло закончыцца такім чынам. Зараз мама плачыць усё ўвесь час, а бабка, баця, тата не размаўляе. Гэта моя віна ці што? Я правы? Если только я бы смог заплатить за то внимание, которое, может быть, было бы здесь для нас, так? И я не зразумею, чаму ты знік. Мама, яна вельмі злуецца на мяне, і я спрабую зразумець, чаму. Можа, я гэта заслужыў, так? То, что ты знік больше, чем ты, я адчуваю себе сумно и плохо, дрэнна. Для моей маленькой сестры я тебе вельмі по тебе скучаю. Гэта калі мы, так, мы писали гэта нашай сестре, і чамусьці ты хтосьці выкраў гэта наше пісьмо. І хтось написав, що я ніколи не убачу яе, і зараз нас таксама так скіднапілі. Нас викрали. Алло? Куди покласти? Що? Куди? Що тут? Тут ёсць... Ой, не трэба. Можна ці я... Гэта лялька не зразумела. Куды мне гэтую ляльку? Шо лялька? Эвелін, ёсць хто? Як мою сестру-то зваць? Я-то Льюис, так? Оскар. Хейзел. Тот-то синий это мальчик, а ружовая это дзяўчынка, так? Буду тут ваніць. Ваніць, усё зразумела. Оскар. О, гэта я зелёны. Гэта я зелёны. Можете тут пакласці. For Lewis. Треба было знайсці толькі нашу ляльку, так? І што? Что там? У галаве штосьці ёсць? Ёсць ключ. Трымаю. Lewis bedroom key. Ну, вядома, што ты мне яшчэ мой ключ даў. Дзяўчынка. Так, хтосьці зайшоў там. Не жахліва. Не жахліва. Впрочем, у які? У дверь там, дзе X, ці дверь там, дзе штосьці іншае.
Мы с этого боку, может, прыйшлі? Что за гэта за месца? Не гэта... Мы сюда... Так, я памятаю, что тут был портрет, и мы шли вот в гэты накірунак. Наступил на каку. Там у нас код, тады вось гэта, так? X. Не X. А куды тады? А, может, вось эту комнату. Что там написано? Люси, есть Люсь, а есть Люси. Як використовувати? Як використовувати ключ? І у гэтую скважину. Нет, тут грукається. Ну, мне падаецца, што сюды павінна, але я не зразумеў, чаму гэты ключ не уставляецца. Можа, ну не сюды, а куды тады? Гэта што за... Гэта living room, а нам трэба Luis room. Luis bedroom. А мы не можем пройсці. Всім вітанки, адбыўся рейд. Дякую, дзед Максим, за рейд. Як ваш Long Dark? Что там цікава адбывалася? Мне здаецца, вам падабалася. У нас тут нічога незвычайнага, мы бадзяемся у дзесьці ў якімсьці доме. І... А, вось і Luis Room, гэта было блізка, і знайшлі якийсь-то ключ, каб зайсці ў свае пакоі. Так, а што тут трэба? Hold RT і прайсці. Hey, I'm here, behind the door. I don't know where it's hiding. It could be anywhere, and soon I might not be able to communicate with you. You need to keep tracking the monster's depth. There might be something crucial in this room you're in, but be cautious. I heard it's moving in the corridor. Ну ты сказанула, конечно. А што мне рабіць тады? Я боюсь всяких монстров. Можно тут хавацца ці не? Хавайся. Хавацца тоже не трэба. Мне здаецца, што на кантроллеры тебе не гэта не заб'юць. Дзякую, добра атрымалася. Ну, вельмі файна. Дайшлі да аэрадрома і знайшлі радыёстанцыю. Ой, вельмі падабаецца, калі ёсць прагрэс у гульне, тады не дарма ўсё прайшло. Так што наступны стрим будзе аднаўляць радыёвежы. Клёва. Здаецца, там же яшчэ, калі я быў там, вы з кем-то яшчэ размаўлялі па гэтай радыёвышкі, там можна трейдзіцца было. Клёва, тады будзем чакаць наступнага стрима, будзем завітваць, глядзець па легендарах, вельмі цікавыя, і раю усім паглядзець. Таксама, хто будзе, можа смотреть у запісу, завітвайце да дзеда Максима. Так, а мы што? Мы будем зараз глядзець, што тут у нас Luis Story. Трэба знайсці якісь малюнкі нашай гісторыі, так? Мы будем тады зараз глядзець. О! Один малюнак мы знайшлі. Тут дзяўчына, тут і мы. Мне здаецца, можа гэта пачатак адносін. Пакладзем в гэты бок. Далей, што гэта? Гэта другі у нас малюнак. А чаму? Трэба згуляць з табой? Што? Reset на X, а Select. Пробарабанить может? R. Повернуть тебе яким-то чином. Не. Як это у ляльку гулять? Добре, може я пакуль яшчэ что-нибудь найду.
My dearest, хто-то там на 3 буквы. Кожную хвіліну без цябе гэта вельмі цяжка. Я бы аддаў ўсё, чтобы вярнуць цябе, чтобы паслухаць твой голас зноў. Але ж тебя больше нема. Я не ведаю, хто цябе выкраў, я даже не ведаю чаму. Але ж я абяцаю, што адну вещь. Я знайду яго. Я буду як-то падарожнічаць, не падарожнічаць, а буду ханціць гэтага злачынцу, пакуль там на земле яго не знайду. Аднойчы не можа ніхто гэта рабіць з табой і астацца без гэтага, так, без пакарання. Так, і ёсць у меня Льюіс. Кожны раз, когда я гляжу на яго, я не магу дапамагчы, але чувствую внутры гэтую злобу, так? Пачаму я гляжу на яго, як он расце, і ты не побач? Вы были моим гэтым всем комфортом, были все моим вот этим вось так, заплатить какую-то цену. И я бы хотела, каб гэтага не адбылося. Я вельмі тебя люблю, моя маленькая дзяўчынка. І гэта мама писала, і ты таксама выкрал гэтае пісьмецо, так? She is not coming back. Ну гэта психопат, здаецца, можа психопат гэта які выкрадае, але ж як ён гэтыя пісьма тогда выкраў таксама? Или он дзяцей кіднапіць? Что таки A-Select? Что? А что выбрать? На А. Як стукаці? Я не разумею, як стукаці, може тут яшчэ есть якісь подсказки, так. Якое-то дрэва сумнае ці штосьці забрало нашу Люсі. Яшчэ не хапае, яшчэ нам патрэбна. Чаму я сумны? Я сумны брат, так? А Люсі, яна наадварот радая, што я забрал гэтай манечыла. Так, тут нічога не бачу. А, вось яшчэ малюнак. Так, калі мы гулялі, там быў какие-то вот психодел за дрэвам, ён там забраў, выкраў. А дзе последний малюнак? Што з тобой рабіць? Rotate. Не rotate. А select. А что select? Что есть rotate, есть reset. А reset это X. А, як гэта працуе? Может тут... А, откуль тут буде гідроскопічний датчик? Так, ну... Приехали. Уже батарейку? Батарейку нема. Може адціскаць штосьці трэба? Ці затрымліваць? Незразумела, што адбываецца. Можна пайсці попробовать не праз контроллер, а праз клавіатуру, можа запрацуе. Можа хтосьці дыша, я нічого не бачу. Тут ключик.
дверка якась перекреслена. От ключа гэта што? Гэта на падказка на то, чтобы каб знайсці Мішуту? Добра. Так, можна паспрабаваць мышкай і О! Вернись. Вернись. О. Есть select call to rotate мышь. На E select. На R reset. А на гэта close. Так, это самая складаная загадка, што я бачу. О, я бачу Е. А, тебе павінен ручки адтапырыць. Добра, я зразумеў. Вернись. Таксама будеш працаваць праз кантролер, так? А, я тапырыў ручки і зараз мог забраць гэты малюнак. Добра. Гісторыя будзе не ў такім чынам, будзе вось так. 1988. Хорошо, что это не 1488. Louis, please listen. I remember now. I don't know what the monster is planning, but I overheard it taking my music box and blasting some keys inside it. You need to search the house, find the music box, and help me escape from here. Oh no, it's here! I have to turn off my light and stop talking, or it will kill me, or what? Throw me out the door. I need you, please, don't leave me. Find my key. Так, трэба знайсці гэты. Навошта тут такая механіка зроблена, каб глядзець, ці ёсць монстр ці не? Чи не? О, блин. Ну, это жахливая херня. Казали у... Як это? Ревью, что это? В отгуках, да, в отгукі. В отгуках, што тут няма нічога страшнага. Але мне ўжо не па сябе. 1988 год. Чыйсьці можа быць год народжання. Так, можна я хутка буду заходить? А що ми шукаємо? Ми шукаємо вже ключ, так? She disappeared because of you. А чому із-за мене? Так, я на щось наступив. А, тут так само капає водичка. Капає водичка. І що тут? А мне не вельмі громко з гэтым звуком, можа цішэй зрабіць. Тут якісь-то квест. Birthday cake receipt. For perfect party with your family. Так а што? Rotate. Як з гэтым гуляць? А, трэба штосьці пакласці. Так, а я веду, што у Мішуці можа быць ключ, не? Потому что там была дверь. Так, перекресленный. Что? А, мы будем зараз на гэтые шпажки насовывать головы, так? На какую? На зеленую? Еще 4. А, еще 2. Добро.
Так, як бачив чарджер. Бачив чарджер, тут нічого нема. Добре, що немає яких-то крипі гуков. Ніхто на нас не смотрить, не доглядає за спини. Ведь так? Это что так? А як мне достать тую ляльку? 11.6.60. Что это? 11.60.00. Что это? Подсказка на час? Может быть 11. Там есть годинник здесь. А больше ничего не бачу тут. Что у нас еще тут есть? Можно позвонить про годинник. Must find the key. От чего? От годинника? Все, пошли загадки. А як тут эту ляльку відчинити? Ти можеш казати, що якимось чином яны приконнекчені к годиннику? Добре. Где мы что еще не бачили? О, тут мне щось есть якісь-то... Need handset. Ну зрозуміло, тоді это той handset, який у годиннику есть. Еще. О, тут ще є щось. Чарлі, я не веду як почать. Олежка, зараз ты уйшов, и я отчуваю себя одиноким. А кто такой Аннабель? Аннабель это с заклятия, что ли, это с фильма. Я часто уявляю себе, что было штосьці, что я мог бы зрабіць, чтобы остановить гэта, каб ты не ушоў. Кожны дзень гэта мяне бянтэжыць, кожны дзень я Бэр медведь. Слышу, як ходит медведь по доме. Или что offering possibilities. Побегаючи отказности. Что я потерялась в свою маленькую дочку. Маленькую девушку. И Льюис... Бог знает, что я не могу... Не могу зловаться на его, так? Болей. Я не выношу констент, чтобы не выносить. Я не выношу гэтага дзіцяці, я не выношу яго тупости. Он не разумее ничего, и ён не паспяхов ни ў чым. Я знаю, что гэта дрэнна для кагосьці sometimes. Калісьці у якісь-то часы, что моя маленькая девушка, якая зникла, але не яго, то что его взяли, так? Аннабель, так это же не мать яго. Или кому ты писала? Чарлі гэта хто? Можа гэта бацька? Можа гэта бацька. Акрамя гэтага, ён заўсёды глядзеў на мяне вельмі странна, калі ён п'е, і ён быў slightest idea. Слайд. Маленький піс, можа, я не ведаю, што гэта. Ніхто не можа мне дапамагчы. Я люблю цябе, я по тебе скучаю, Аннабель. Так это маці, не? Он помер тому, что из-за тебе. Или баці таксама ён хэнгаут, там же была записка.
Так само, it's что такое? It's all your fault. Ну, это вядома. Вядома, а мне трэба разумець, што мне яшчэ зрабіць. You can escape. Это все, что тут так. З гэтых усіх месцаў. Ну, я бачу толькі 2 галавы, а патрэбна яшчэ 2. Что ты трясешься? Не трясися. Может тут штосьці яшчэ ёсць? Нічога не падсвечана, нічога не зразумела. Добра. Адчыняй. Тут таксама адчыняй. Бачу вутачку. Не бярэцца. Можа трэба за вось гэты штуршок пацянуць. Бачу вазу. Так, годинник. Здесь и ключ повинен быть, не, от годинника. А где мы можем знайти ключ? Пироги. Потрібно ще щось тепер донести сюди. Так, о, медведя нема. Медведь не берется. Тебе повинен хедсет. А, вот что это ключ. Я знайшов. Не пройшло и 5 годин. Отчиняй. Берем гэты. Шпалю. Э, 16 было. 16. 1. Ой, 60 было. 16. Як тут ресет? Почекайте, 11, 60. 60, 00. Алло, тех это не... Не, все то, что я потом... Irresponsible. She suffered because of you. Your mother is upset. So much suffering. You better disappear. Ой, да не кажите. Не кажите. А бывает так. Трымайся. Не кажите такие дрэнныя рэчы, а куды мне далей? А я никого не бачу. Робім выгляд, что никого тут няма. Так а что ты тут стоишь? Идешь знакомиться со мной, ці нет? Ты психопат. А что там? Forever. А что, мы будем с тобой собрать? Мне не хочется мы собрать. Добро. А чему зачиню туди их покой? Я бачу, что там есть кукла. Як мне дойти, долезти, ці что рабіць-то? Ці не павінен штосьці рабіць. Так ты адчыніў дзверь. А, можа я могу выйсці? Не. Мяне не выпушчае. А может сюда я могу выйсці? Тут таксама не выпушчае. Что яшчэ я не заўважыў? Можа трэба позвоніць яшчэ ў 911? Невядома. А, ты мне бросіў куклу яшчэ одну. А что это вся семья будет? Типа маці, дочка.
Пусти звони. Happy birthday, Lucy. A missing little girl. There's no way out. Your sister is gone. Так, яна знікла праз мяне, але гэта не дакладна. Хто зараз плаче? Не плач, все будзе добра. Мы удвоим тут загінем. А. Тут, у хаткі. Маленькой. Оп. Скрымер будзе? Не, скрымера нема. You are trapped here forever. Як кажете, так як скажете, что if you are trapped тут forever and ever whatever. Dell. Ну там ёсць ключ, які мне патрэбны. The music bus, I must find the key. Something to be missed. Что зникло? А нельзя гэтую маленькую потянуть Люси? Добре, і робім investigate. Я адчуваю себе такой адзінокай гэтыя дні, і ніхто не разумее мяне, і ніхто не любіць мяне сапраўды. Мама стала вельмі холоднай і ад мяне дыстансавалася. Мяне трымаюць на расстаянні, яна крычыць на мяне ўсё время, і она несчастливая. Просто она меня побила. У меня был большой фингал над моей бровью, forehead на лбу, може. А може я не веду, что такое forehead. Несколько дзён. Что она казала, яна успоминала музыкальную бокс Люси. Она хотела себе память очистить от моей сестры цалкам. И учора музыкальная шкатулка, и она зникла, музычная шкатулка. Я надеюсь, что яна не забрала яе, не брала яе. И я собираюсь погулять со своими друзьями у лесе. Мне не патрэбен свежае паветра, каб ад цяго гэтага адысці. Гэта будзе вельмі добра правесці час на прыродзе ад всего гэтага, што крычыць і плача. І я чакаю цябе. Я чакаю гэтага, калі гэта адбудзецца. Льюіс. Ой, трэба ж перагартануць, ротейт зрабіць, там таксама будзе, не? Там яшчэ щось ёсць. Или гэта ўсё весь сказ? Это весь сказ, добра. Головы нема, башки нема. Что мне трэба знайсці? He is gone. Он пистолет. Ой, он ушоў. А хто гэта? Баця, які павесіўся, там вам рассказывали. Так, вось тут петля висіць для прыхільнасці. Аннабель. Аннабель, гэта тяжко покласти словы о то, что произошло, или у счастья, happiness, happiness, счастье. Я чую кожны дзень, я калі гляжу на наши, як дзеці наши растуць, і яны гэта прычына тому, что я живу, мой источник, моя истота, мой источник силы, так и вдохновение.
Обновление. Closeness between Люсі і Льюісом, яны такія ж, яны вельмі шчаслівыя. Я вельмі шчаслівы, то што я бацька, я тата. Я не віню цябе, то што Льюіс радзіўся, што ён паводзіць сябе, як ён паводзіць з нашым can go on behaving like this with our little boy. Незразумела. I want to find the family I'm united, full of life and happiness. А во што? Гэта не твоя не кроўны, так? Твой сын, можа? Так, ему скоро отбудется 6 годов. Но я люблю всех, что на земле, усім сэрцам сваім. Гэта Чарльз, які павесіўся, здаецца, таму што дачку-то забралі, і ён гэта не вынес, так? Ты ruined your family. Таму што не даглядзеў сваю дачку гэтую, да, сястру. Вы і усе таму абурыліся, што бацька загінуў, і што бацька павесіўся, адверніцеся, ніхто гэтага не бачыў, YouTube, адверніцеся. Што сястру выкралі, што маці засталася толькі з сынам са сваім, так. Так, мне што-ці патрэбна знайсці. Вось это дакладна гэты званочак. Добра. Быць. Што гэта свалілася? Не зразумеў. Не кажуць, бяры кантролер, будзе вельмі як-то зручна. Rotate select. Куды прасабачыць? У бок. Звяніць. Ключ. Льюіс, bedroom key. Добра. Быў джампскер адбыўся. Адбыўся джампскер, але не страшно. Кто-то кашляет, так собака кашляла. Это living room. А куды нам сюды? Там де крест? Не, ключ не ад гэтага пакою. А куды тады? Так, сюда я могу пройти? Что тут было-то? Да не трэба зачинять за мной двери. Я ж пришел тут не... не, это не пук не от собаки, это коли котка на шерстью поперховывается, вот так я нахучить все. Отчиняйте, куды мне далее идти. Ось. Ну что, будет скример финальной тени? Верните нам нашу сестру. Сестра трымае тягнік дзіцячы. Сестра, не плачь, все добро. Это не сестра наша. Это якийсь-то голый мужик с булочками. Ну, это пожиратель детей, мне здаецца, и все дети трапляюць до яго, и он их пожирает. В этом был сенс. Равенос мы уже поглядели у пачатку, что это как не той, кто не может насытиться, не нажерлый, так? Не нажерлых. Это такое слово есть, такое белорусской само. Вось такой хоррор на контроллере, мне здаецца, вельмі файна зроблены. Атмосферы трохи не хапіла, мне здаецца, но по якасці, по механіках, по наваколлю, здаецца, вельмі прышпільна, вельмі файна. Разумець, чаму так шмат добрых
водгука у нас в стыме на гэту каротенькую і інді гульню. Не ведаю, падабалось вам ці не. Скрэмеры, мне здаецца, быў адзін такі смачны. Вось, і на Unreal Engine выдатна, што гэта сделана адразу бачна. Так, thanks for playing, thank you for то, што зрабілі гэты маленькі мастерпіс. І куды націскаць, чтобы вы перайшлі куды на фідбэкі, на Steam. Не дзякуе. Будзем глядзець далей, што ў нас сёння тады по нашым усім гэтым планам. Так усё, да, я не магу не ў менюху выйсці, гэта вельмі дрэнна. Я націсну на клікер, каб вы мне менюху мою показалі. Вы такі зачыняеце гульню адразу, добра. Гэта на HEO нават, нічога сабе. Що супер. Deflog 19. І там ставілі каменты таксама. Добра. Што далей? Тады вось гэты Rave Knows Us мы пакідаем у добрую карзіну. І далей, куды гэта? Далей у нас ёсць Uncanny Tales Cold Road. Зараз мы яе паглядзім. Uncanny Tales или Uncanny Tales Cold Road. Пакуль не ўлезае, не ўлезла, ўсё, добра. Трэба абнавіць information. Гуляем у Old Revenues і іншыя. Хорсы. І зараз што? Зараз мы мяняем тут title на Cold Road. Тут нават 5 followers, а чамусьці на переднюю не было. На Твіче followersаў тут 5. Але ж дакладна, што дагэтуль была таксама добрая. Що обновіўся ці Formation? Здаецца, што обновіўся. Так, а зараз мы выключаем контроллер, бяремся за дакладныя мыш і клавіатуру. Start game. Що по сеттингах? 1920 на Т, а чому? Як так став? Пригожу. Може так треба? Верніся. Ну, поехали туди глядеть ось эту маленькую. А тут там не было по языку? Чекайте, мне здається, в какой-то гульне было про язык. Чекайте, можно я спочатку... Я спочатку знайду. Це русичі робили? Чекайте. Видимость на дорогах стремительно ухудшается, температура опускается ниже нормы, а ветер уже создает настоящие снежные завалы. Беспокоиться на данный момент не о чем. Могу ввести меню, поглядеть, есть ли там еще якась по языкам, по мовам.
будьте предельно внимательны. Ситуация может стать опасной, особенно в отдаленных районах. Также мы получили сообщение о повреждениях линий связи в нескольких зонах, так что возможны перебои сотовой связи. И помните, лучше остановиться и переждать, чем рисковать на скользкой трассе. Ну а для тех, кто застрял в пути, немного теплой музыки, чтобы согреться в этот холодный зимний вечер. Ну, в общем, мы едем по якомусь-то заснеженному месту. Не превышать 40. Это занеси. Спадзяюся, тут не будзе капірайтнай гэтай музыкі, да што любяць гэта напіхваць. Second for reality free. What happened? I lost the control. А можна я яшчэ раз пагляджу? Спачатку. English. Korean, Portuguese. Вот они тут, Ukrainian тут нема. Ой, добре, тоді English 920, ну чому знову змінилося? Я ехал на выходные, Cozy House. Гирлянды на окнах, Новый год. Я не могу себе выявить гэтыя выходные, каб их николи не забыть, так? Я вырашыў взять долгую дорогу, так, дольше як звычайно. Без каких-то пробок. Откуда там пробки, когда ты идешь за город? Тубина. Так, ну чтоб никто что меня не поспешало, так? Пробить. Ну, такой надвор никто не отважится ехать, кировать. Мне здавалося, что я все трымаю под контролем. Единственное, что могло дрэнна адбыцца, так это то, что я спазнюся до вячэры, так? Але ж я помыляўся. У нас срочное предупреждение для всех водителей. Синоптики объявили красный уровень опасности из-за мощной снежной бури, которая накрывает регион. Видимость на дорогах стремительно ухудшается, температура опускается ниже нормы, а ветер уже создает настоящие снежные завалы. Беспокоиться на данный момент не о чем, так как такие погодные условия для нашего региона встречаются довольно часто. Однако, если вы сейчас за рулем, пожалуйста, будьте предельно внимательны. Ситуация может стать опасной, особенно в отдаленных районах. Также мы получили сообщение о повреждениях линий связи в нескольких зонах, так что возможны перебои сотовой связи. И помните, лучше остановиться и переждать, чем рисковать на скользкой трассе. Ну а для тех, кто застрял в пути, немного теплой музыки, чтобы согреться в этот холодный зимний вечер. Вайби постсовка, так? Мне здаецца, заўсёды бачна, калі хтосьці праз постсовка робіць гульні з такім адценнем пра мінулае, што тут заўсёды якісь-то снег ідзе,
старыя дамы, гэтай хрушчоўкі і гэтак далей. А щось тут там. Повернись, камера. Поверніся. Повернись. Вертаешься? Нет. О, вернулась. Треба было махать руками. Ой, чым я казаў, што заўсёды гэта заўважна. Што здарылася? Я не стрымаў кантролю. Так холодно, мне трэба свалить отсюда. Давайте выбираться из этой нашей точилы. Потому что треба было 40 ехать, там был знак, а ты дубина ехал, дається так хутка. Куди мне ісці треба зараз? Дай куди машина ліхтариком світить, так? Ну я пайшов. Так, мне трэба дапамога, я буду ісці по гэтых по фонарных столбах. Так, а куды далей? Незразумела. Незразумела, куды тут ісці. Что, тут наша машина, так? Так, мы пайшлі ў гэты бок, і мы далей ідзем па свету. Вось, а далей куды? А, вы не туды? Там далёка. Далёка, нічога не бачна, снег. Не хапае гэтага снежнага надвор'я, здаецца, у навагодні час. Я не магу стрымацца звонку. Вельмі холодна. Гэтым всем глобальным пацяпленнем зараз у месцах няма гэтага вайбу, гэтага настрою. О май гад, the fucking branch. Ну гэта ветка дакладна упала, тому што яна ўжо старая, тут вісіць некія камунальныя службовы не могуць гэта тут прыбраць, і ніяк не можна даехаць да нашага месца. Мы ідзем на хутар. На хутар якийсь там. Вось мы прыйшлі. А чамусьці this house finally, maybe someone can help. Хто робіць такой дом? Двухпавярховы, без веранды, без нічога. Адчыняйце. Я замерз. Ёсць вось алівешачка. Узвер. Так, калі ласка, пусціце мяне, у меня там произошел инцидент на дорозе, моя машина, яна разбілася на хайвеі, і мой телефон, ён не працуе. Мне трэба сагрэцца. Штосьці, што сагрэцца, добра. А як тут? А, мы адказваем. Ці аднылі мы ці не? Я просто шукаю дапамогі. Заходь. Это вельмі дрэнна, што там было. Надвор'е, так. Я шагнуў в дом і так адтрахнуўся ад снегу. Так, цяпло мяне волокло. Что тут скрипело? Creeping, я не ведаю, што гэта. Creeping under my frozen clothes. Making my fingers feels again. Гэта прилівала, может быть, оттаяла моє адзенне маё, так, і да маіх пальцаў я пачаў чуваць свае пальцы зноў. І гэта
Здаецца, я быў спасён. Меня выратавалі. ЛКМ. Милая старая жанчына села, посадила меня за стол. Она налила мне гарячай гарбаты. Сколдинг, тарт тейст, я не ведаю, что такое. Я не заметил, как мои руки пересли трасціся. Все выглядала вельмі таким квазі сейф, і вельмі хуткія субтитры зараз адбыліся. О, выглядае як моя выкладчыца ў універсітэце. Well, you must getting warmer now. Such a blizzard. I'm glad you found my house. Так, дзякуй. Так, ну, здаецца так. Дзякуй, што я рабіў без вас. Няма ніякага сервісу, і я не видел ніякіх машын. Ну, праз гэта мы праз надвора прайшлі, і тут ёсць телефонная лінія. Яна не працуе з прошлай тыдня, але шторм сціхне гэтай раніцай, і ты зможаш дабрацца да горада. Так, я спадзяюся, вы живете тут одна. Бабулька, здаецца, одна жыве. Так, одна і вельмі даўно. Мне так жаль. Я не гэта не то меў на увазе, так? Та ўсё добра, унучок. Мне здаецца, ты стаміўся. Ідзі ў комнату на другі паверх і адпачні, а я знайду шлях, каб дапамагчы цябе заўтра раніцай. Адчувай сябе як дома. Добра, дзякую вам вялікі. Так, адпачні і свае гэтыя ўсе сілы устанавлю. Так, Redma said to make me feel at home, so I'm going to look around a little bit. Та, і што, я магу тут адчыняць усякія гэтыя падлогі? Ну, раз як дома... Так, пачакайце, sensitivity ёсць тут? Ну, сын, добра, ёсць. Так, ну гэта постсавок, здаецца. Ого, нічога тут адчыняецца нават сразу 3. Гэтыя штуковіны. Так, што у тебя ёсць? Можа я папіць магу тут гарбаты? Fuse. Гарбата тёпленькая. А за окном метель. Заверуха, метель, заверуха. Дискард. Ты бачила, бабуль? Тут у тебя вот летают гэтые кубочки с гарбатой. Ты чаму так тут твар свой поворачиваешь на 180, на 360? Так что яшчэ я могу тут рабіць? Ёсць телефон. Можно поглядеть. Utility bill receipt 15.2005 Смирнова. Ну, здаецца, это все наши русичи рабілі гэтую гульню. Charge for November, electricity рублі. Здаецца, рублі. Ого, по 1000 нават. То... Так, нічога цікавага. Так, тут что яшчэ у нас? Так, какие-то дзённік ці што? Выйшла з дому да бальніцы снова сёння. Яны казалі, што не будзе лепей. Яны пыталіся былі ў не any сюзерыс, я не ведаю, што такое сюзерыс. Я казала, что все добра. Добра, не зразумела нічого. А гэта 2003 год. Это, мне здаецца, что за 2 гады. Так, я не сплю добра, я чую яго, як он гаварыць сам сабой ноччу. Калісьці ён там смяецца, і калісьці ён там
перастае кудысьці, просто кудысьці глядзіць, так? Он что-то чуе. Я пыталася не рабіць некага шуму, чтобы ён не заўважыў і не праснуўся. Не заўважыў, што я праснулася, так? Мне здаецца, тут яшчэ ёсць які-то сын прадрукаваты, так, у гэтай бабулі, як ён даглядае. Так, і ён разбіў люстэрка у ванне. Ён видел, што ён бачыў рэфлекшн не самого сябе, я была напужана. Ён нікады не быў такім. Дзе мой мальчык? Дзе мой мальчык? І гэта не дзед, да? Дзед не памёр. Мне здаецца, муж бабулі. Так, што тут яшчэ? Ён што-то чэшет на сцяне. Ён ціхі увесь дзень, але ноччу ён такое адчуванне, што ён глядзіць на мяне, даже калі яго няма побач. Добра. Што яшчэ? Я зрабіла то, што я баялася яго. Я напісала заяўленне, чтобы яго паклалі ў бальніцу, потому што каб яго яны будуць яго даглядаць, так? Я дрэнная маці, я яго як то перадаваць. Так запамятал слово, добра. I have to stop thinking about that. І мне трэба об этом думаць. Ну, перастаць трэба думаць аб гэтым. Я ніколі яго не увижу зноў. Кто-то постучаў у дзвер гэтай ноччу. Гэта не паштальён, не сусед. Я не ответила. Я пачула, што ён ушоў. But але ж я могла пачуць, што хтосьці дыхае за дзвер'ю, так? Ой, тут якісь-то жахі адбываюцца. Не трэба такія жахі пісаць. Так, трэба, можа, паглядзець штосьці там. Якісь фотаздымкі. Якісь фотаздымкі. Артём, калі фотографар ён прэзентаваў галасы вуліц, exhibition. Рыжая барада, гэта красная барада, exhibition, так это можа распрацоўшчык. Чорна-белыя фотаграфіі ён прэзентаваў. Какие-то эмацыянальныя фотаздымкі, якія запечатляюць якія моменты духа нашага гораду. Показывать прыгажосць і в яго абыякавасці, звычайнасці і атмасферы гэтых всех вуліц, которые часто так измотаны гэтым паўсядзённым жыццём. Ён чарыкаў шэрт. Ён распавёў, падзяліўся. Так, exhibition free. Добра, а куды далей? Ой. На ту кнопку натисну. Верніцеся на Е. Так, на Е, што яшчэ тут есть пачытаць? Так, какие-то забойства в 1992 годзе. Ну, всякие такие были краймсы, убийства, то и 90-е. Знойдены 2 целы тинейджеров на яком-то трассе. Трассе, не ведаю, что это. Ніколі гэта інфармацыя не была распаўсюджана ў пабліку. Некаторыя памятаюць пра гэтую восень трывожную, как хтосьці прынеслась гэтая хваля жаху і падазронасці.
Яшчэ адзін ці другі, што оставляе гэты шлях, след, так? Добренько, добренько. Что тут яшчэ адчыняем? Адчыняем, никого нема. Тут... у меня такі быў тэлевізор падобны. В дзяцінстве. Ну, але там нічога не паказваюць. Можа, мабыць, з гэтага... з-за надвор'я. Ты ўсё глядзіш на мяне. Бабуль, ідзі. Пачні. Так, тут ёсць яшчэ якосьці закатулак. Незразумела, навошта ён тут. Ну, здаецца, всё паглядзелі. Часопісы паглядзелі. Тут вельмі утульна, нават дыван ёсць. Ну, пойдзем туды адпачываць. Пойдзем адпачываць. Я вельмі... як-то... трэба адпачыць, так? Нема сілкаў. Нажмеш Е, адчыняецца... О май гада быў. О, ты видали постеры? А где моя комната? Где мои покои? Можна тут яшчэ шмат чаго побачыць. Так, побачыць, што мы можем тут. Здалося, штосьці прыйшоў да маіх покояў. І мне трохі жаханула. Так, ну мы ведаем про гэты перахазы ў Ізраілі. Металічка. Что это? Бусомс. Богомі. Боджомі. Не ведаю, што гэта. А гэта што? Не бачно. Е гэта адпачыць. Пу-пу-пу. Віктор Остапенко, які псевдонім мае Радагаск Плей, што ён пачынае всякія лекцыі на тэму гісторыі распрацоўкі відеагульняў. Гэта ўсё рэкламу яны пазапіхвалі в этой гульні. А навошта? Бабуль такое не будет читать. Кожны Saturday. Гэтага у марту будзе першы. Гэта ўсе адбывацца лекцыі. Здаецца, они уже прайшлі. Адчыняецца толькі одна дверца. Зусім не спукі, мне здаецца, калі з намі бабуля. Роднік псіхіатрик клінік. Доктор Конклюжн, Смірнов Ілля Анатолійович. Ну, это того, кого забрали, так? Оглядаць. Repeat hospitalization. Это потому, что маці яго турнула у больничку психіатричную. Но я не можу знаходиться дома. Так, и у него есть schizoaffective disorder, paranoid form. Разумела. Перевод ён referral approved. Родник. Не ведаем такого. Можем поглядеть на фотоздымки. Тут что у нас? Чиняй нарты. Карты. Don't open, it's locked. Добро. А где мне спать? Да? Все, больше нема ничего. Почитать, поглядеть. Тут что? Трымаў по лбу. Тут машинка нават ёсць. Нават ёсць ванна, умывальник. Туалет на другім паверсе, а на першым няма, я не бачу. А як так-то? Ну, мне здаецца, нічошны такі пакоі.
Нічого ж такой дом вялікі. Батареі грэюцца. Ну, не шмат фурнітюры розна, але ж мне здаецца, жыць можна і так утульна. Так, што тут яшчэ? Так, мы там чыталі, на сём мы тады падземся адпачываць. І пасярод ночы я прачнуўся ад якога-то страннага шуму. Перш, што я падумаў, што гэта дом скрыпіць, так? Але ж гэты гук адбыўся зноў. Хтосьці бадзяўся на лесвіцы вельмі ціха, і я... каб бусціць, чтобы яго не заўважылі, так. Я ляжаў у цемры, не хацеў уставаць. Можа, гэта, конечно, бабуля. Яна штосьці абраніла. Але я не мог перастаць трэсціся. Адчуваеш, штосьці адбываецца не тое, што павінна адбывацца. Так, я встаў з ложку, і зноў гэтыя вельмі хуткія субтитры, якія ідуць паследнім всякім гэтым чынам перад тым, як мы будзем гуляць. Нам дадуць кіраваць. А што, ўсё? Ці я нічого не... всё. Think the flash will become in handy. Ты знайшоў гэта з дынамо машыны, так? А як его запаливать? На F? Добра. Так, усім выйти з семеры. Хто прыйшоў да хаты, да бабулі? Why is all the lights off? My God, is that blood? Дзе? Это диван, ты шо? Ой, гэта... Так, гэта компот вішнёвы. Компот з вішні, такі смачны компот. Маці робіць, калі маці глядзіць, маці. Ты ведаеш. Як тут на Е не адчыняецца, так? І шо? Як тут? Я не разумею. Тут адчыняецца, добра. І гэта дома машина уже так... Тарик, можа на батарейках? Добра. Не адчыняецца дзвер, тады мы спусцімся. Don't like any of this. Oh my God, what's going on here? Ты хто? Ты мужик. Мужик, а що ти тут робиш? Ти Грему забив? Як тебе не соромно? Или ты до моих покоев ушел? У тебя есть шлях, як ты... Бабулю забил. Тримай. Что? Ты не побежишь до меня? Может, Владос? Так, там, кажется, где находится той ключ от дома, так? Где? Ты психичный. Можно еще раз прочитаю? Матя комната. Там, ну могли бачили. Там in the box and exit. Okay, the box on the first floor and the on the cabinets. I won't tell you where. You find it, open the box and you will leave. If you don't find it, then you will stay. А хто он на чарику? А ты какие-то слепые, а мне здається, что close it, I need to find the key. Ось ты психичный. За мной не бежишь? Или ты просто кажешь? Ты кажешь, что на першем кабинете. А где той кабинет? Я все комнаты опрыскивал. Ось тут я только не бачу. Да. Психичный Илья Авдонович. Добр, ты мне даешь еще один шанец, каб я гэта пройшоў, да? Добра. Сапраўды на першым гэтым паверсе?
Психічны маладок чалавек. Ты забіў сваю бабулю. First floor. А, кабінет же гэта ось гэтых. Так. Кабінет. А, жопа. Не чапляй мяне, не бяры. Я хаваюсь. Ты мяне не знайшоў. Ты психічны, ты так не смеешься, як... Куды ён пайшоў? Як гэты АІ працуе? Чыні? У цемры ты меня не бачиш, так? Ці у АІ... Не, у АІ есть зор. Что, ты меня не забил? Не, забил все-таки. Добра. Ну як добра? Некалькі нажывых у пузяку, то палічыць гэта добрым знакам. Ну, нам трэба тады хутка знайсці гэты кабінет, мне здаецца. У якім кабінеце ёсць гэты ключ. Не люблю гэта, калі монстры бегаюць. А чо ты такі хуткі? Отстань. Опана. Ой. Собака. Абдурыў мяне. А мне цікава, ці зрабіў распрацоўшчык рандомна тое, што ключ можа быць рандомным месцы. Ці ён будзе нас пакутваць зноў. Так, што у мяне сэрца забалела. Где было тут? Не. Зараз мне патрэбна яго як-то выкурыць, так? По якой? У левой тут? Ключ ад хаты. Ой, батенька ідзе. Ты свалишь, ці куды ты пойдешь? У левый бок? Добра. Начинаем и сваливаем. Погнали. I need to find the key. О, тут раны 6. А куды бежать? На кульды мы потом в машину сядем? Я бегу. Психічны. Так, я быў на валаску ад смерці гэтай ночью. Я не магу... Я чуў яго, як ён дышыць. Ён так лалата поля. Так, яна предложила мне гарбаты і стеклянныя вочы і кроў на падлозе. Не бачыў яе таго, як я збег адтуль, але ж ён быў хуткім і ён знаў гэты дом, кожны яго вугал, кожны яго цень. Я думаў, што гэта конец. Я бежаў скрозь лес. Я почти добег до дороги. Я видел 3 гэтай ліхтарыкі. Там быў якийсь-то мужчына у жакету с фейсом, які устаў. Так. Ну, зразумелі. Ён ехаў адзін, так, ён замеціў маю машыну,
Так, мы вытянули его на дорогу, и он сказал мне, что я змусіла яго застанавіцца. Можа інтуіцыя, можа гэта судьба. Судьба гэта так. Не так, судьба, не ведаю. Попсы, флаш requestion, так, пытанні, яны знайшлі яе, старую женщину, яка была забіта, з Mask of the Horror Face. Та маска була, я не бачив. Такая, тот збег, так, збег і в лес. Так, і праз гады я там, калі я сядзеў ля каміна, наверное, Вормс, клачынг держа мой кубачак з гарбатай, мои пальцы все яшчэ трясліся. Я чуў гэты гук і ў маіх снах, гэтыя шагі, гэтае дыханне, гэтае бегай, да, преследуе цябе. І он все яшчэ там, у гэтым лесе, і мне ўсё ж кажется, звычайна, што ён яшчэ на мяне глядзіць. На мяне глядзіць. LKM Next. Ну, ось такая гульня ад гаспадароў распрацоўшчыкаў. Так, ну, даецца, што неблагая, атмасферная. Тут падабалася, што тут ёсць зіма. Не вельмі часта паказваюць зіму у хоррор-гульнях, але мне даецца, можа быць, вам падабалася. Падабалася, мне так даецца, што так. І прыўзята, але ж сцэнар даволі прамалінейны, нам усё там намякнулі, як усё павінна адбыцца жахліва у такія моманты. Так. Ну, гэта наконт вось гэтага невялічкага інді-хоррор гульні. І такім чынам нас засталося яшчэ адна хоррор-гульня. Ой, я не ведаю, что это может быть, и какая-то 17+, что ли? Friday, ну мне надо проверить пути. Можем мы на этом может поглядеть, сколько она будет рывать по часе. Почекайте, это называется After Friday. After Friday Game. Опа, на 3 з 5. Ще 2 бакса коштує. Якийсь будуар, мені здається. А можно где поглядеть в этом? Почекайте. Friday. Вот там даже есть. Это докладно ці это что-то гэта ты, ай на ютюбе. Стор, чтобы мне насовпало, да. After Friday. Сколько? 20 хвилин. Ну, нам хопить. Нам хопить. Так, ну тогда поглядим. Я буду хуляць, что гэта не 18+. Костюмі 18+. Добре. Тады зараз включим, поглядим. Так, и переключить. Debug мод на вот на релиз. Так, китайское все. О, English. Добре.
Back. Set progress settings. А як я на тут трапляю? О. Де це потрапляє? Sensitivity маусу трохи менше зробимо. І почнемо. Опа-на. Press not. Так, press space to clap. Як рабілі гаспадары кітайскія распрацоўшчыкі, таму будзе вельмі жудасна жахліва, а яшчэ вельмі гук, мне здаецца, моцны, не? Даць па ушам толькі так. Гэта таму, што тут гэта сістэма праз гук, якая працуе. Але пад'езды і дамы, здаецца, як у звычайным СНГшным па 2 кватэры. Там што там? Таксама завіруха. Завіруха, мецета, віруха. Не клічеш. Кліч, паслухай. На дорожній машині людей. Ти хто? Wooden mannequin. Who put modern mannequin in the hallway? Хто його ведає? Хтось поклав. Хтось поклав, може бути, це той, хто робить wooden mannequin, може бути. О, это было моцно. Моцно по ушах бомбить. Так, был чорний. У чорному закутку чорним хлопець. З чорними очима, але білими зубами. Що, гэта наш хоум. Наш квартирка. О, нічого сенські хоромы тут. О, наша дзяўчына, тут наша жонка нас чакае, мы што бадзяліся дзесьці. Ке хлеб, clap your hands. Clap your hands together. О, мадам, вы нас чакаеце? The woman. Нават не жонка, а the woman. Што, вы хотите со мной пагутарыць, чаму я так позна прыйшоў? Я нават не п'яны. А, у вас яшчэ і не працуе TV, так? Також я пачыніў. Can you grab some wine from fridge? I will be waiting. О, так у нас яшчэ автор-паті тут. Нічого собі. Ось это да. Тут за картина у нас. Коть, ён спаймаў птушку. Так, дорослі нават зараз будут піць вінцо, таму дзеці, адвярніцеся, закройце Twitch, ідзіце спаць. Куды? From the fridge. А fridge гэта где? Fridge это там, где ходить. А гэта што таке? Пазл-лет, это что? Это такі абдуватель, абветритель, гэта кондиционер. Такі маршовы. Алло, куды тут прайсці трэба? Я чую, як гучыць халадос, але я не разумею, куды мне прайсці трэба. Мать. Жанчына. Прыгажу мне. Любоў моя. Куды прайсці? Так, здаецца, гэта уходная дзвер, гэта нам туды не патрэбна. Можа на Е там, так, на Е? Interact быў. Можа гэта фридж. Тут фридж, можа. Гэта есть халадос які? Ста. Не. Яшчэ раз, што мне павінен зрабіць? The show's about to start. Show must go on. А где халадос? Где звычайно наши
А, вось так. То есть гэтые... Святло можно запалить? А что ты тут подказываешь вверх? Ого, а что, чему холодос у нас двигается? Чему у нас будет холодос, и холодос не дает себе мистер Фридж? Я, ты и мистер Фридж. Это что будет? Трехколесный ровер? Добрый вечер, мистер Фридж. Press to interact с мистер Фридж. Мистер Фридж. О, тут щось цікаве. Надеи. Так, мої надеюсь на сьогоднішнє шоу було розбите містером Фреджом. Це не якийсь хоррор геймс, це якийсь та файний гейм. Нашептал мне что-то на ухо. Не было ворнинга на флешлайты, пробачте, не зауважу. Так само ніхто не попередив. Red light это мощно. Мощно. Ну що ти казав там, що ти шептав про Clap Your Hands. Ну мы поднялись на якийсь-то лайтхаус. Якийсь-то маяк. И нам дают стрелочки аж, каб мы не згубіліся. Може гэта, канешне, якийсь перформанс ад нашай жонкі. Вядома. Опа, на стоп сайн, каб мы там не зваліліся. Вядома. О, ты мне даешь, мистер Фридж, bottle of wine. Вине. Нават не вине, а wine. Go to wine, time to что? Что у нас пинхаус? Дякую, мистер Фридж. А могу тебе потискать твою ручку? Так, how after house therapy trying to fix someone who hurts. It never works. Треба пілси, так? Помацнее набыть. Добре. Так, вельми файные Distortion Order. Опа, ну я бачу это. На меня бежал. Хотел мое винище забрать. Мое винишко. Винишкотян. Каб я с ним подзяліўся. О, мне не падабаецца гэты этаж. А гэта ліфт буквально без гэтых, без натискательных этих кнопочек, так? Да. Технология. Так, гэта мы Flowers, Wooden Dolls, мы дарым вам веточки. Абдымаемся, цілуемся. Гэта ўсё сцэнар сённяшняй вечеры быў у мяне. Ого. Я казаў, што гэта 18+. Ну, як 18+. Гэта на ўсё на фантазію. Так, а потым што мы? Нож? Ці што гэта? А чаму нож? Што тебе не падабалася? Чаму нож як коса? Кістабок торчить. О, ты такі меркантильный чалавек, здаецца. А, ці мадам мужчыну замачыла. Я не пачуў, з якога боку бяжыць, таму не пабачыў, як на мяне бяжаў гэты Wooden Doll. Ну, не ўбачылі скрымер, нічога страшнага.
Толькі рады. Interact. Ну вось я пройшоў 9 кругоў аду, каб тебе набыць вінцо. А чаму wooden doll? Тут дзе моя woman? Дзе моя прыгажуня? Штосьці там на ТВ паказваюць жахлівае. Выглядае як піла, не? А ты що подглядываешь? Подглядываешь. It may even be later. Are you going to tell? It is the ring. Ой, такое кіно мы любім. Детектив. Гэта Джеймс Бонд. Спадзяюся, што за гэта не заклейміць трансляцыю. А мы будзем глядзець ці шоу? I'm going to find. Усе у траіх? Are you going to tell? I going to tell? Yes. Going to tell? О, гэта крыпі. Каму казаць? Так сам будзеш глядзець? Як доўга гэта відэо будзе дліцца, я невядома. Here somewhere. Exit. Ты казаў, што ты штосьці пачуў, ці гэта я? Вось, оно пайшло нанова, так? Больше няма відеороликов. Але ж спукер відеоролики не такія жахлівыя, што я бы такое не глядзеў на ноч. Хтосьці... Меня не было 5 хвілін, а ўжо замуравалі мою кухоньку. І там з маім халадосікам. Мы будем ісці у цемры, так? Так, осторожно, каб не трапіць у каналізацыйны люк. Каналізацыйны. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, як не чуваць. Тут что? Это быў прикол на дурачка. Есть круглый канализационный люк, а есть квадратный. Прамавугольный. Нічого не бачно, ні халеры, нічого. Ты прогрузился, ці шо? Я ж прогрузился. То я не памятаю, что я тут бадзяўся. Статуя of Гуанин. Ну, это по-китайски, так? Булшатва. Бушитя. Добре. Булшатва. Люк. Я твой отец, это что, ПТ пошло? Мужик обсервился бяжить. Побег кудись туди, не туди. Знову мне каже, іди в темру. А я не хочу йти в темру, я побачу, що тут є закуток. Я вельми тлустий. Ех, план був такий добрий на виконання, однак нічого не отрималося. Так. Пішов дощ. Так, бачу нашого чорного сябра. Пойду повітаюся. Ой. Як хтось гранату кинув. Press E to interact with slogan. З чим? Slogan. For mountains, folks drive your children, more trees to revive. Так, дети і древи каб ревайвнуть. О. Ну, мы все готовы.
Пропустили гэта ўсё і зноў гэты дождж, які б'е нас мацней за скрынеру гэтай гульні. Недокладно ПТ пайшло. То мы бадзяемся туды-сюды. Бясконца. У які-то момант ён патрэбна, каб ён на нас выскочыў. Рыбяка пайшла большая. Ой. І вуху бы рабіць. Здорово, хлопчукі. Кажете, не ты туды, да? Як ваші справи? Буду зваць вас шептуны. До побачення, десантура. Так, ну мы прыгнули і таким чынам мы прыйшлі ўсё ж таки з вінішкам да нашай мадамы Вуман. Вось, мы зрабілі. It's too late уже? Ну, у меня не было только 5 хвилин. Or maybe it always was too late, так? I don't know how long it's been. But everything feels quieter now. Кто каже? Ты или Тия? I will be waiting for him. Ты будешь кого чекать? Can go now. Куди? Ти не храпі сюди. Це може мой дезортер, так? Кого ты будешь чекать? It's too late? No? Or maybe it always... Я зрозумів. Смел, что ничего не отбудется, так? Сегодня. Мне здається, вот тут дверь. А ты что тут? Як ты поместился в мою квартиру? У тебя не шмат тут места. Все на месте, все на месте. А ось так нема. Так, что это? Так, ну, зразумела, што я тут адзін бадзяюся, і гэта ўсё мои галюны. Чаму так цямно? Ой. А вот и прикольный был эффект. Напужали. Но гэта не мой дзень народзінаў сёння. Ну ось такая яшчэ хуткая Суна АІ ужо всё разумелі, так, што ўжо ўсё это АІ выкарыстоўваюць. Всё, гэта Суна АІ, і гэта азначае, што ніхто не хоча марокі і вывучаць гэтыя все музычныя тэорыі, хацяць хутка рабіць музыку, якая не капірайтная, бо яна ўсё платная, если яна якасна сделана, не ісці на доў і гэтак далей. Можна чытаць нават рэпчыну пад гэтае ўсё беларускую. Birthday. Dear to you. З днём народзінаў, поздравляю цябе. Мы з табой яшчэ сустрэнемся. І падтрымлівайце мяне на Patreon, на Boosty, на всяких таких, что там еще есть у нас. Discord, Twitch, Blue Sky, YouTube. Всё тут можна скончывать на гэтым. Hold space to skip. Всё пламалася. А hold space? Я ж трымаў. Пакуль я всю песню не послухал, меня не выпустила. Ну, ось такая же коротенькая, прогрессивная хоррор геймс. И мне здаецца, что мы будем на этом сегодня скончивать. Пройшли 3 гульни. Было довольно спуки. И
Першыя дзве былі давольна якасныя, мне здаецца, гэта таксама такая не зусім дрэнная, на мой погляд. Калі былі больш заўважныя, то можна было пабачыць гэтыя ўсе джампскеры больш якасна і папужацца тут. Тады ўсім раю добрай ночы, добрага дзенёчка, прыходзьце на стрымы да беларускіх стрымераў. Заўтра будзе Hollow Knight праходжанне, завітвайце ў дзень. Увечары не ўпэўнены, ці нам будуць ли у нас якасныя хоррор гульні, але ж мы паглядзім, там ёсць Last Report, на які варта паглядзець. І такім чынам мы будзем скончваць. Дзякуй, што завітвалі, дзякуй, што глядзелі. Хто будзе глядзець у запісу, усім тады пака і добраноч, да пабачэння.